Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вамі пачнем знаёміцца з раманам Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім». Твор складаецца з 2 кніг. Першая кніга называецца «Выйсце крыніцы». Другая кніга «Сякера пры дрэве». Сёння я вам прачытаю першую частку кнігі першай «Выйсце крыніц». Эпіграф да кнігі. У рукі галодных беднякоў аддасі ты ворагаў усіх краін, у рукі схіленых да праху, каб прынізіць магутных людзей розных народаў. Кумранскі світак вайны. Маці маёй прысвячаю. Кніга першая «Выйсце крыніц». Увечары вы кажаце, будзе пагода, бо неба чырвана. А ўранні сёння не пагадзе, бо неба пахмурнае. Крывадушнікі, аблічча неба распазнаць умееце, а знамений часу не можаце? Мацея, 16 глава. Груша цвіла апошні год. Усе галіны яе, усе вялікія расохі. Да апошняга пруціка былі ўсыпаны бурным бела-ружовым цветам. Яна кіпела, млела і раскашавалася ў пчаліным звоне. Цягнула да сонца сталыя лапы і распрасцірала ў яго ззянне маленькія, кволыя пальцы новых парасткаў. І была яна такая магутная, свежая, так утрапёна спрачаліся ў яе ружовым раі пчолы, што здавалася, не будзе ёй зводу і не будзе канца. І аднак надыходзіла яе апошняя часіна. Дняпро падбіраўся да яе спакваля, патроху, як разбойнік. У вечным сваім імкненні скрышыць правы бераг ён падступаў у палавень зусім блізка да яго. Руйнаваў адхоны, зносіў, каб пасадзіць у другім месцы, лазу, гвалтоўна вырываў кавалкі берага або асцярожна падмываў яго, каб раптам абурыць у ваду цэлыя брылы зямлі. Потым адступаў. Да наступнай вясны і трава літасціва спяшалася залячыць раны, нанесеныя Дняпром. А ён вяртаўся зноў, дзе руйнаваў, дзе падмываў і з часам абкружыў грушу амаль з усіх бакоў. За грушай канчаўся кагутоў надзел. Год 40 таму назад стаяла яшчэ за дрэвам чорная лазня. Але ў адну з начэй, зусім знянацку, Дняпро ўхапіў яе. Нават бервяна не паспелі вылавіць. Так, пэўна, і сплыло бярвенне з азярышча аж у самы суходол, дзе напаўгалодныя мяшчане і трэскі не прапускалі. Новую лазню стары Даніла Кагут вывеў сажняў за 100 ад берага, куды вышэй за ўласную хату. Нявесткі скардзіліся. Пакуль нацягаеш вады, рукі адвальваюцца. Даніла слухаў іх, бурчаў у ласкава з'едлівыя, залацістыя тады яшчэ вусы. Абы мой вацок з грашыма не адваліўся. Вацок — гэта каліта. Рук не купляць. І гнаў сыноў, каб памаглі бабам прынесці балей 2-3. Новая лазня з часам стала занадта раскошнай для кагутовай радзіны. Сыны па дурным новым звычаі аддзяліліся. З бацькам застаўся толькі старэйшы, Міхала, з жонкою ды 6 іхніх дзяцей, 5 сыноў і дачка Мізініца. Пойдуць 7 мужикоў у першую пару, дык месца хоць сабак ганяй. І ад гэтай прасторы холадна. І ўсё ж старой лазні ніхто не шкадаваў. Разам з лазняй сплыла чорная гісторыя.
Было гэта праз некалькі год пасля таго, як Прыдняпроўе адпала ад кароны. Даніла быў тады яшчэ падлетак, адзіны сын у бацькі, адзіны ўнук у дзеда. Як на сланнё нейкае было. За 3 пакаленні халера двойчы выкасіла азярышча. Каго там пашанцавала, хоць па адным мужику засталося на завод. Астатнія паўміралі. Не памагло і тое, што Раман, Данілаў дзед, лічыўся ведзьмаком. Ён нічога не мог зрабіць, пэўна, таму, што справа была новая. Нават самыя старыя не чулі ад дзядоў пра халеру. Хто не ўцёк у лес, тым было дрэнна. А Раману з сынам, Маркам, не дазволіў уцячы пан. Даў стрэльбы і загадаў застацца у пустой вёсцы, каб не парабавалі сялянскага набытку ліхія людзі. Стрэльбы, бадай, і не варта было даваць. Ад халеры стрэльбы не адаб'ешся, а ліхія людзі баяліся Рамана з яго славы горш, як стрэльбы. Пэўна, Раман не быў бы Раманам, каб не знайшоў сродак. Ён і адпаіў сына рэзкім бярозавым квасам. Не аддаў смерці, але астатніх не паспеў. Халера сышла, забылі і пра яе, а ў кагутовай хаце так і жылі стары, вялікі ды малы. Вось тут і здарылася. У адну з цёмных лістападаўскіх начэй Марка забіў бацьку ў лазні, запароў старога віламі. Акім Загорскі, стары азярышчанскі пан, пачуўшы, за галаву схапіўся. Чаго ж тады чакаць ад чалавека, калі ён на забойства бацькі ідзе? Што ж гэта робіцца? Ці біблейскія часы вяртаюцца, ці апошнія надыходзяць? І як ён 20 год нязменна хадзіў у ганаровых суддзях і да раздзелу і пасля ў губернскім земскім судзе, то намерыўся ў пячы злачынцу, адкуль і крумкач костак не прыносіў. Балазе цяпер абшары былі нямераныя, і нават Сібір сваёю была. Схапілі Марку, добра. У ланцугах ён, добра. Хутчэй яго, вылюдка, у сухадол на судовую сесію. А потым узяў Акіма роздум. І не тое, каб пан цяпер апраўдаў забойцу. Ён задумваўся, як магло здарыцца, якая выгада была пайсці на такое любаму, ад смерці бацькам уратаванаму сыну адзінаму спадкаемцу. І галоўнае здзіўляла Загорскага тое, што ніхто з аднавяскоўцаў і словам, і міргам нават не асудзіў Марку. Быццам так і трэба было. Акім Загорскі ведаў сілу абставін і ведаў да самай глыбіні чалавечай душы і таго, што прымусіла яго зрабіць тое ці іншае, не дакапаецца ніколі ніводзін суд. Не на тое людзі суды выдумалі. Суд – гэта расправа, і гаспадары кожнага суда хочуць толькі, каб расправа была хуткая і не вельмі дарагая. І таму ён аднойчы ноччу з'явіўся ў вязніцу скасаванага за непатрэбнасцю замка. Замак быў двухпавярховы, з сутарэннямі. У вежах новая ўлада размясціла правіянскія склады, а сутарэнні так і засталіся вязніцай. Думаў Акім Загорскі, што пабачыць слімака, раздушанага цяжарам уласнай віны, а ўбачыў чалавека, які нават не хавае вачэй. Можа, не твая правіна? Сумеўся Загорскі. Можа, нехта другі? Мая правіна, сказаў Марка. Мая рука зрабіла, мне і адказваць. Дык што ж ты тады святым прыкідваешся? Ускіпеў пан. У сабакі вочы пазычыў. Вы не крычыце на мяне, зусім не па-мужыцку, з гонарам, сказаў закуты. Нада мною зямнога суда няма.
Мяне апраметнае чакае. Я душу сваю навек загубіў, і мне ўжо з агню ніколі не выйсці. Загорскі так нічога не дабіўся, пайшоў і пачаў распытваць у другіх, пераважна ў сваіх жа зярышчанскіх сялян. Доўга нічога не мог даведацца, пакуль адна старая не расказала. У Акіма валасы ўсталі дыбарам. Нездарма нябожчыка Рамана лічылі за ведзьмака. Сам Акім Загорскі такому глупству, вядома, не верыў, але яны ўсе ж верылі. Ды як было не верыць, калі Раман лячыў травамі скурапею, гэта каросту, і скулы, упраўляў звехі, выводзіў цяменнік, браў на рукі дзяцей з перапалахам і глядзеў ім у вочы, і дзецям адразу рабілася лягчэй. А такія справы без нячыстай сілы, вядома, не робяцца. І кожнаму, нават самаму разумнаму варажбіту, нават таму, хто не ўжываў свае сілы на злое, даводзіцца пасля смерці расплачвацца. Прыходзіць такі час, і вядзьмак павінен залезці ў падпечча, лепей за ўсё у лазні. І менавіта так аддаць д'яблу душу. Там і павінен быў Раман зводзіць з д'яблам апошнюю рахубу. І побач з ім абавязкова мусіў быць сын. Яны і пайшлі ў лазню ўдвух, калі стары адчуў набліжэнне смерці. Стары залез у падпечча і доўгі час гаварыў нешта. Мо ўспамінаў жыццё, а мо трызніў. Потым апрытомнеў і працягнуў руку, каб сын дапамог яму выбрацца. І вось тут настала самая страшная хвіліна. Усім вядома, калі сын возьме бацькаву руку, уся вядзьмарская сіла пяройдзе да яго, а з сілаю смерць у падпеччы і тое, што пасля яе. Марка ведаў, ён не можа гэтага. Супраць гэтага было жыццё і словы, якія ён кожную нядзелю чуў у царкве. Каб жа гэта яшчэ ратавала ад пекла душу старога. Але гэта не ратавала, гэта толькі абяцала пекла яшчэ і яму, Марку, не сёння, дык праз колькі год. І ён не ўзяў рукі, хоць і ведаў, калі не возьме, бацька будзе пакутаваць у падпеччы асабліва доўга. Ноч, 2, магчыма, нават 3. Ён сядзеў над старым амаль да раніцы. І той увесь час стагнаў і ўсё часцей і часцей пачынаў нема крычаць, а Марка сядзеў над ім і плакаў ад жалю. Перад світаннем ён устаў. Ён вырашыў, вядома, тое, што ён хацеў зрабіць, пагражала яму, Марку, апраметнай і вечнымі пакутамі. Але ж за адну хвіліну рабіла бацькаву душу вольнай ад кіпціраў нячыстага. Усе ведалі, што пакутніцкая смерць, да яшчэ ад рукі блізкага, адразу нішчыць уладу цёмнай сілы. А хто ж бліжэй Раману, як не ён? Няпісаны закон загадвае яму даканаць бацьку, каб той не пакутаваў тут і не пакутаваў там. Што ж, ён зробіць гэта. І няхай будзе кепска яму, Марку застанецца радасць, што бацьку добра, і гордасць, што ён зрабіў правільна. Ён пайшоў на прыгуменне і прынёс вілы. Даведаўшыся, Загорскі пачаў судзіць сябе і забойцу. Так, гэтаму варварству і дзікунству няма апраўдання. Але што вінен у тым, што гэтыя людзі дзікуны? Дзяржава, якой ёсць да іх справа толькі ў часы міцяжу? Уладары над душамі, якім ёсць да іх справа толькі пасля жніва? Адкуль ім ведаць асновы свету, што вакол іх? Царква крычыць ім аб апраметнай, паданне пагражаюць д'яблам і ведзьмакамі. Вось і суду толькі цяпер будзе справа да Маркі. І чым дапамог гэтым сваім людзям ён,
А кім Загорскі? Не забіваў, не рабаваў, бо не меў у гэтым патрэбы. Але што агульнага паміж Маркам і ім, які ганарыцца тым, што наведаў у ферне Вальтэра? Гаспадары-мужыкі, жыхары розных светаў. І хутка ад усіх разважанняў яго сэрца засталося толькі разуменне таго, што суд зробіць кепска, і ён, Загорскі, не здолее нічым перашкодзіць. Сляпыя судзілі сляпога. Таму Загорскі ўсім сваім уплывам ціснуў на судовых, і прысуд быў мяккі – 10 год катаргі. Марка з Сібіры не вярнуўся. Даніла і той даўно стаў дзедам. Памерла імператрыца, і сын, і адзін з унукаў яе. Памёр і Акім Загорскі. Амаль забылася здарэнне з лазняй, а потым і лазню злізаў Дняпро. Быццам і не было ні людзей, ні закуранай нізкай будыніны на беразе. Толькі груша. За ёю ляжалі прыдняпроўскія адхоны, вёскі, пушчы і мястэчкі. За ёю стаялі замшэлыя замкі, чорныя хаты і старажытныя белыя званіцы. А груша цвіла апошні год. Дняпро падбіраўся да яе спакваля, як разбойнік. Гэты апошні год яна стаяла толькі сілай сваіх карэнняў, умацаваўшы імі сабе паўкруглы фарпост. Чарговая з мільёнаў паводак, якія бачыў Дняпро, спадала. Наступная павінна была кінуць з дрэва ў хвалі, разам з квеценню, але яна не ведала аб гэтым. Яна цвіла ў віраванні пчол, і пялёсткі падалі на быстрыню ракі. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і закончылі мы чытаць першую частку рамана «Каласы пад сярпом тваім» першай кнігі «Выйсце крыніц». Калі ласка, ставце лайки, подписывайтеся на канал. Дякую вам за увагу!